Як паведамілі спецыялісты Магілёўскага зональнага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі, у параўнанні з леташняй сітуацыяй выпадкаў шаленства стала менш у 2,5 разы. У 2016 годзе іх было 5. Самым небяспечным у гэтым плане быў 2015 год – 25 выпадкаў. Тады рэгістраваліся хворыя на шаленства лісіцы, яноты і хатнія каты. Дзякуючы прафілактыцы, якая праводзіцца ў вобласці, выпадкі захворвання шаленствам сярод людзей не рэгістраваліся з 2011 года.